Вітанне ўсім, хто зайшоў на канал Літаратура. З радасцю прадстаўляю вам новае відэа. Спадзяюся, што яно вам спадабаецца. Дарэчы, вы можаце дапамагчы каналу Літаратура фінансава, пералічыўшы грошы на карту Беларусбанка. Сёння мы працягваем знаёмства з цудоўным творам Ніла Гілевіча, раманам у вершах «Родныя дзеці». Чарговы раздзел мае назву «Пашанаванне». Першая частка. «Сядайце, госцікі, сядайце, на покуць суньцеся, далей!» – гукаў Тамаш дуэтам з Анцяй. «Ну весялей жа, весялей! Ці мне ўшчынаць тут з вамі сварку? Прашу вас, любыя, прашу!» «На покуць трэба юбілярку!» – напомніў Лёкса Тамашу. Тады і ўсе: «На покуць, маці! Пашану ёй найперш аддаць, а то сталы ваўсю дымяцца, а юбіляркі не відаць!» І маці выйшла пад канвоем унукаў, хлопцаў і дзяўчат. Хусціна золатам кляновым цвіла на згорбленых плячах. А пад хусцінай, дзякуй дзеткам, навюткі джэмпер шарсцяны. Хай бачаць людзі, што адзеткам не крыўдзяць дочкі і сыны. «На покуць, Сохвія Пятроўна!» – гукнуў сусед, дзядок Сівец. «А, Божа мой, ці не ўсё роўна старой мне бабе, дзе сядзець?» Амаль сілком усё ж на покуць Пятроўну дзеці завялі. Тады і ўсе да локця локаць садзіцца шчыльна пачалі. Каля вячоркі улучыў сесці дырэктар школы Крутарог. О так, на нейкім іншым месцы ён уявіць сябе не мог. Пры ім і жонка села горда, Альжбета Францаўна за ёй. Яна рашыла вельмі цвёрда трымацца тактыкі сваёй. Няхай не думае насмешна, што ў вочы лезу я. О не! Калі хоць нешта, хоць бы нешта, ён сам падыдзе да мяне. З другога боку да Сцяпана падсела Лёдзя з Вінцусём. «Хоць тут цябе мне перапала, забыў, браток, мяне саўсём!» Насупраць пара маладая, Мікітаў сын Рэпо Артур і з ім дзяўчына. «Хто такая? З радні? Прыезджая? Адкуль?» Але ж і пекная дзяўчына, які жывы і ўдумны твар. Сцяпан няўзнак стрыгнуў вачыма, пасля яшчэ і раз, і два. І зразумеў, яна чужая, не прадстаўляе тут радню. К таму ж амаль што не зважае на кавалера балбатню. Яна яго вячоркі слова, здаецца, ловіць не ў прыкмет. Пагляд спаткаўшы выпадкова, пачырванела тут жа ўслед. «Ты хто такая, незнаёмка, што заірдзелася, як жар?» Спытаць бы ў Лёдзі, ды няёмка, яшчэ Вінцусь адпусціць жарт. Тым часам хтось музычна лёгка па шкле відэльцам стаў званіць. Ага, падняўся дзядзька Лёкса і загрымеў: «Прашу наліць!» Савет пляменнікаў гвалтоўна мяне прызначыў тамадой. Маўляў, і цвёрда і тактоўна кіруй шаноўнай грамадой. А што ў застоллі кіравання? Сачы, каб чуўся чарак звон. То і пачнём жа чаркаванне, як чаркаваліся здавён. Хай кожны ўздыме келіх поўны і скажа так за мной услед: «Здароўе Сохвіі Пятроўны на 100 гадоў, на 100 лет!» Усе запляскалі ў далоні, пасля ўзняліся з-за сталоў. «Здароўе Сохвіі Пятроўны на 100 лет, на 100 гадоў!» Так пракрычалі хорам тройчы і дружна выпілі да дна. Завільгатнелі ў Зосі вочы, ды не ад хмельнага віна. Хусцінку, слёзы тыя ўцерці дастала дзесьці з рукава.
Дай Боже вам здоровья, дети, при вас я буду здорова. Хвілін праз 5 ці нават меней падняўся лёгся за столом. Степан Якубович, племянник, як ты у нас знатен и вядом, у ваш хаціну дзе радзіўся. Скажи, брат свой, сыновскі тост, калі ў сталіцы не забыўся, бо ў дарозе не растрос. Ох, гэты дядька языкаты, без подколубки, а нідзе. Степан, прызнацца, быў бы рады не гаварыць пры грамадзе. Падыдзе, думаў, да матулі, абдыме, волю дасць слязе. Аднак жа госці лёгсу чулі і ўжо чакаюць, сціхлі ўсе. Паклон табе ад сэрца, мама, пачаў няголасна Сцяпан. Ты без хлусні і без абмана трымала наш сямейны стан. Даверам нас, дзяцей, расціла, бо знала ты, што і цэлы свет, адно дамовіўшыся шчыра пазбыцца зможа страшных бед. І не чытаўшы мудрых кніжак, спасцігла ісціну сама. Няма радзімы ў злыдняў хіжых, і маці ў нелюдзяў няма. Мы тройчы дзеці ў вечным крузе, мы дзеці роднае сям'і і дзеці маці Беларусі, і дзеці матухны зямлі. Трайны ён круг, ды недзялімы, бо сёння, як ні паглядзім, а лёс дзяцей і лёс радзімы, і лёс планеты, лёс адзін. І ўсе мы разам у адказе за гэты вечны круг жыцця. Хвала ж таму, хто ў трудным часе без мітусні і без ныцця сваё праходзіць. Так, як мама, Сцяпан праз паўзу дадаў. Абняў старую схвалявана і рукі ёй пацалаваў. Усе запляскалі. У шуме сёй той з радні слязіну сцёр, а крутарог гукнуў. Віншую, от гэта тост, усім узор. Застолле ўраз павесялела, настрой і тонус набыло, загаманіла, зазвінела, забразгатала, загуло. І зноў з паглядам незнаёмкі спаткаўся позіркам Сцяпан. Ах, не рашай галаваломкі, знаёмся сам, стары чурбан. Прабачце, хто вы? Я Мар'яна, бібліятэкар СДК. З чыго ж вы роду, не прыгляну. Наш род не з гэтага кутка. Сцяпан адчуў, як загайдала яго на стромкім грэбні хваль. Якое свята нагадала, якуюсь сонечную даль.